Надвор'я на тэрыторыі Беларусі ў суботу 10 чэрвеня будзе вызначаць поле павышанага атмасфернага ціску. Небяспечных метэаз'яў па краіне не чакаецца. Брэст без істотных ападкаў, толькі ў другой палове дня кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Уначы +10, удзень +26. У Гродні без істотных ападкаў у другой палове дня кароткачасовы дождж, магчыма навальніца. Уначы +10, удзень 25 цяпла. У Віцебску без істотных ападкаў, начная тэмпература паветра +8, дзённая 23 вышэй за нуль. У Магілёве без ападкаў, уначы 7 цяпла, удзень +24 градусы. У Гомелі без ападкаў, уначы +9, удзень +23. У Мінску ападкаў не прагназуецца, уначы +9, удзень +24. У бліжэйшыя дні ў сталіцы у нядзелю магчымы невялікі кароткачасовы дождж +24, у панядзелак таксама 24 цяпла, кароткачасовы дождж. Надвор'е ў суседніх краінах. У Москве +21, у Вільнюсе 24 цяпла, у Киеве +22, у Варшаве 23 з плюсам. Надвор'е ў Заходняй Еўропе. У Парыжы +25, у Берліне +21, у Вене 24 цяпла, у Рымі +31 градус.